Ёсць у кожнага свой мілы сэрцу куток, які з бегам гадоў не толькі не цнее ў памяці, а становіцца як бы існейшым і даражэйшым. Багата можа быць у чалавека іншых куткоў, і больш слаўных, і больш выдатных, але гэты куток і не слаўны, не выдатны, можа, нічым, не забываецца, не адступае ўдалеч. Вы знаходзіцеся на нашай глінішчанскай зямлі, дзе вытокі і карані палескай хронікі, карані самога пісьменніка. Тут на гэтай зямлі жылі, працавалі, кахалі героі Мележа, будавалі новае жыццё, змагаліся за сваё чалавечае шчасце. Нарадзіўся Іван Павлович Мележ 8 лютага 1921 года у вёсцы Глінішча Хойніцкага раёна. Гэта была звычайная для тых мясцін вёска паміж лясоў і балот, размешчаная кіламетраў за 30 ад чыгункі. Дзяцінства Мележа прайшло ў гэтай вёсцы. Яно таксама было зусім звычайным басаногім дзяцінствам, з традыцыйным для беларускіх вясковых падлеткаў пастушкоўствам, якім пачыналася дарога ў вялікі свет ні аднаго з нашых вядомых пісьменнікаў. У сям'і было 9 дзяцей. Праўда, да вайны памёрлі трое. Володя і Шура, два хлопчыкі, памёрлі. Аднаму было 4 годзіка, другому паўтара, а вось сястра пісьменніка Настя памёрла, калі ёй было 12 гадоў. Побач Павел Фёдорович, бацька пісьменніка. Ён быў бедны малаземельны селянін, наймаўся да людзей, устаўляў вокны і дзверы ў новыя хаты і любіў чытаць кніжкі. І гэту любоў да кніг ён прывіў сваім дзецям. Маці Марія Денисовна была непісьменнай жанчынай, але Іван Павлович заўсёды ўспамінаў і казаў: калі я прыязджаю дамоў і гутару з маці пра складнейшыя з'явы жыцця, мяне, кажа, здзіўляе і ўражвае правільнасць яе меркаванняў, глыбіня разумення яе жыцця і людзей. Першай значнай кнігай, якая як вялікае свята запомнілася на ўсё жыццё, была прыгодніцкая аповесць Янкі Маўра «У краіне райскай птушкі». Іван змайстраваў веласіпед драўляны. І ўспамінаў яго сябра, вот з такіх абручоў арэхавых зрабіў як бы калёсы, даже спіцы паўстаўляў. Вось, і выкаціў на вуліцу гэты веласіпед. Было дзіва для нас, але ён, кажа, сеў, праехаў, і гэты веласіпед разваліўся. Але вот які быў такі вот смышлёны. Закончыў школу на выдатна і падаў заяву ў Маскоўскі інстытут гісторыі, філасофіі, літаратуры. Правучыўся 3 месяцы, і яго прызываюць у рады Чырвонай арміі. Радкі з дзённікаў. Я быў адным з тых, каму прыйшлося пачаць ваенную дарогу ў першы дзень вайны. Летам наступнага года мяне параніла. Я трапіў у светлы трывожны пакой шпіталю, у добрыя, клапатлівыя рукі ўрачоў і сясцёр. Дзякуй таму растоўскаму хірургу Антонаву, які, паспачуваўшы маладому вайскоўцу, сам узяўся рабіць аперацыю, выратаваў маю правую руку, ужо асуджаную на смерць другімі ўрачамі. У перапынках паміж бамбёжкамі я чытаў «Ціхі дон» Михаила Шолохова, забываючыся на неадступны, не сціханы ні на імгненне боль у плячы і руцэ, хадзіў я па горкіх дарогах Рыгора Мелехава, кахаў разам з Аксінняй і пакутваў з Наталляй. Пасля выпіскі з Тбіліскага шпіталю Іван Павлович становіцца інвалідам другой групы. І яго як інваліда накіроўваюць у тыл у заволжскі горад Бугуруслан. У горадзе Бугуруслане Іван Павлович пасяляецца ў маленькім доміку. Гаспадыняй была Клаўдія Івановна. У Клаўдіі Івановны была адзіная дачка Лідзія Яковлевна, якая пазней становіцца яго жонкай. Тут ён уладковаецца на працу ў Малдаўскі педінстытут, выкладае ваенную і фізічную падрыхтоўку і адначасова вучыцца завочна. І вось аднойчы, чытаючы газету «Праўду», Іван Павлович натрапіў на аб'яву, што Усходні, так называўся дачны пасёлак пад Масквой, аднавіў сваю работу Беларускі дзяржаўны універсітэт. Падаў туды заяву і становіцца студэнтам трэцяга курса гэтага інстытута. У хуткім часе Усходню пераязджае жонка Лідзія Якаўна з дачкой Людай, якая нарадзілася ў Бугуруслане. А калі ў 44 годзе прыйшла вестка аб тым, што Беларусь вызвалілі, Іван Павлович разам з універсітэтам пераязджае ў Мінск і пасяляецца ў маленькай кватэры па вуліцы Клары Цэткін. Пасляваенныя гады ён канчае аспірантуру, філфак пры універсітэта, потым канчае аспірантуру, піша, падрыхтаваў манаграфію па творчасці Чорнага. Праўда, яе тады так яна і не выйшла, потым быў надрукаваны артыкул, прысвечаны творчасці Чорнага. Так што Мележ выходзіў у літаратуру, падрыхтаваны жыццёва і не менш падрыхтаваны, так сказать, тэарэтычна, ў плане пазнання, разумення, што такое літаратура і як яна робіцца. У мінулым годзе мной напісана першая кніга рамана «Мінскі напрамак». У гэтым годзе я завершу другую кнігу рамана і пачну пісаць твор аб новых людзях і росквіце нашага Палесся. Першым буйным творам Івана Мележа стаў «Мінскі напрамак». Гэта раман, эпічнае палатно аб вайне. Раман быў падобны на другія творы пра вайну, якія ствараліся ў тыя гады ў савецкай літаратуры. «Мінскі напрамак». Гэты твор ахоплівае, шырокае кола падзей, розныя сферы жыцця, і жыццё фронта, і падполля, і партызан. Не ўсё роўнае, не ўсё адназначна. Тады ж без кіруючай ролі партыі нічога не абыходзілася. Ні вайна, ні падполле, нічога, ні партызаншчына, нічога. Таму вось ён так і атрымаўся такім. Панарамны ахоп, эпічнасць такая, не заўсёды заглыбленая. Гэта пэўная адсутнасць драматызму, трагізму, гэта былі якасці. Хаця для Мележа гэта быў крок в эпічным пазнанні жыцця, в эпічным адлюстраванні мастацкім жыцця. І гэты крок для яго быў выключна важны. Дарагі друг Іван Павлович, з вялікай зацікаўленасцю прачытаў ваш раман. Я вельмі шкадую, што з-за маёй хваробы мне не ўдалося з вамі сустрэцца і асабіста паразмаўляць. Але менавіта таму я пастараўся быць у сваіх заўвагах максімальна канкрэтным і шчодрым. Мне здаецца, што ёсць сэнс вам яшчэ і яшчэ папрацаваць над раманам. Сардэчна жадаю вам поспехаў, Александр Фадзеев. Ён потым на працягу многіх і многіх гадоў яго дапрацоўваў, перапрацоўваў і, здавалася б, і адносіўся як пісьменнік і як чалавек вельмі балюча да крытыкі гэтага твора. І вот у сярэдзіны 50-х гадоў пачались падзеі грамадскія, запанавала больш праўды, больш гуманных адносін да чалавека, да у стварэнні вобразаў. Падзеі мелі выключнае значэнне для творцаў многіх, для ўсёй літаратуры. Яны ажывілі яе, далі, як бы, скажем так, другое, можа, самае галоўнае дыханне для літаратуры. І гэта паўплывала пэўным чынам на Мележа. Задума палескіх раманаў нарадзілася з памяці аб перажытым. Усё гэта стала набываць нейкае хараство і значэнне. Малюнкі, вобразы перажытага жылі ва мне, хвалявалі, турбавалі, звалі пісаць, гаварыць. Я нібы зноў бачыў перад сабой людзей, якія маляваліся поўныя незвычайнай прывабнасці. Потым прыйшло жаданне напісаць кнігу аб жыцці сярод балот, кнігу, героем якой быў бы народ, людзі, якіх чамусьці называюць простымі. Кнігу, у якой бы цудоўнае жыло ў звычайным. Колькі ў 30-х гадоў ёсць гулагаўскага прысмаку. Гулагаўскія лапы даходзілі да лёсаў і простых сялян, незгодных з той гвалтоўнай калектывізацыяй. Толькі-толькі появілася надзея, што з прыходам новай улады вось і зямля будзе, і ўсё, і прыбытак будзе, і дабрабыт настане, і шчаслівае жыццё. Вось. Проблема, которая самое главное поднималась, это проблема вот земли, действительно, которая самое дорогое было у крестьян. И эта проблема как бы сейчас действительно вот не решена до конца. Я понимаю, что такое родная земля, родные вещи, родные люди для такого человека, как Мележ, особенно писателя, что это не может удержаться, остаться внутри. Это должны знать все. Вот тут, граждане, дятел Прокоп заявляет, будто бы он... Заявлял и буду заявлять, ерунда. Так, слухайте, гражданин дятел, своими выкриками. Вы некультурно замахиваетесь не только на сельсовет, а и всем народом выбранную комиссию. Комиссия? Начальство. Ему что? Его земли Да плевал я на твою комиссию. Суюць тебе не треба. В лесу я сам. Начальник над всеми елками и палками. И сею, где хочу. А? Мы тебе покажем, куда можно и куда не можно соваться в выбранной комиссии и сельсовету, которая полная власть на местах. А ты не пужай, мы пужаты. Увесь драматызм якраз заключаецца ў тым, што зямля не патрапіла ў надзейныя рукі. Яна, калектывізаваная, стала дыхаць адчужэннем, расці палынамі забыцця. І Мележ, як вялікі мастак, не мог гэтага не разумець і не перажываць гэта глыбінна. Таму мы, магчыма, і маем незавершаную палескую хроніку. Відаць, трэба пісаць лепш за ўсё аб тым, што асабліва дорага душы, што яе хвалявала і хвалюе, што стала дарагой часткай тваёй асабістай біяграфіі. Гэта быў вельмі важны для мяне час, час пошукаў роздуму, расчаравання, самапазнання. І вось гэта любоў да роднай зямлі палескай кветачкай расцвіла ў яго трылогіі «Палеская хроніка», што склалася з трох раманаў. «Людзі на балоце», за якую атрымаў літаратурную прэмію імя Якуба Коласа, «Подых навальніцы», за гэтыя дзве кніжкі Ленінская прэмія, і трэці раман «Завеі і снежань», на жаль, ён яго не закончыў. І дзяржаўная прэмія і Беларусі, і Ленінская прэмія. Вось, гэта ўсё пасля «Людзі на балоце». Мне вельмі, я здзівіўся, калі даведаўся ад яго. Ён расказаў, што наогул ён так замышляў маленькі расказ, невялічкае апавяданне. Вось Ганна, Васіль, Яўхім, такі трохкутнік звычайны. Ну і ўсё, як дзяўчына паквапілася на багацце, гэта Яўхім. І ўсё. А потым стала абрастаць, абрастаць, і праблемы вырастаць у яго, і ўсё, і ператварылася ўжо. Правда? Это. Пра што вы, тата? Пра што? Дык усё ж сяло гудзіць, што Евхім Карчоў цябе сільнічаў. Сплетні ўсё гэта. Плёткі. Плёткі? Гаворыш? Плёткі. Ну дык, а хто ж тады Ну? Да хто б не парваў, не было гэтага. Слухай, а можа, ты баішся, а? Ты не бойся, сейчас парушыў дзеўку, женись. Да не было нічога, што мне пабажыцца, ці што? Калі не было, дык не было. Ад табе ўсё сяло звініць. Мала што каму галаву збрыдзе. Эх ты, калі язык засвярбіць. Захапіў матэрыял, захапіў сам раман. Вось гэтай непаддзельнай такой, праўдзівай такой карцінай жыцця. Калі ў тэатры ўжо ставілі «Людзі на балоце», і я была то адной з выканаўцаў ролі Ганны, вось, ролю яшчэ выконвала Лілія Давідович, то яшчэ бліжэй мы пазнаёміліся з Мележам. Ён прыходзіў да нас у грымёрку, сядзеў, але ніколі не гаварыў пра нашы рэпетыцыі там, ці чаго б ён хацеў, чаго не хапае. Просто прыходзіў неяк, каб падтрымаць, сказаць добрае слово. Ён ведаў, як это важна для артыстаў, тым больш маладых. Ну і, канешне, усе радаваліся і ганарыліся, што вось менавіта такі спектакль ёсць у нашым тэатры. Я думаю, гэта было прыемна і Мележу. Вот описание Мележем тех мест и тех вещей, где происходило действие, было настолько здорово и настолько ясно, точно и подробно, что мы точно смогли как бы скопировать то, что он написал для экрана. И когда мы показывали картину, для меня было радостно и приятно, когда сзади какие-то два мужичка сидели и шептались. Он говорит: «О, гляди, вон там, вон, да, вот, кладка, по какой мы там, так сказать, с тобой бегали, помнишь?» А эта кладка была снята в Прибалтике вообще просто. Поэтому вот такая история была. И это мне позволило потом, в общем-то, в дальнейшем моей работе оператором как-то по-другому относиться к пейзажу, ко всем делам, которые к драматургии, которые, в общем-то, это очень важно для оператора, потому что когда ты ощущаешь за этой красотой человека и отношение к этой красоте, пейзажи одухотворены. Іван Паўлавіч Мележ даў вялікую гучнасць сваім героям быць пачутым і са сцэны лепшых тэатраў, і з тэлеэкрана, і з экрана кіно тысячам і тысячам людзей ва ўсім свеце. Іван Мележ быў не толькі мастаком, але і актыўным грамадскім дзеячам, адным з кіраўнікоў пісьменніцкай арганізацыі Беларусі. Шмат працаваў як дэпутат Вярхоўнага Савета БССР, член Сусветнага савета міру, старшыня Рэспубліканскага камітэта абароны міру, старшыня беларускага аддзялення таварыства СССР Францыя. Ён уваходзіў у склад праўлення Саюза пісьменнікаў СССР, лаўрэат Ленінскай прэміі у 72 годзе за раманы «Людзі на балоце» і «Подых навальніцы». Дзяржаўнай прэміі Беларусі імя Якуба Коласа у 76 годзе за зборнік «Жыццёвыя клопаты». Ён сапраўдны пісьменнік, пісьменнік народны, не толькі на падставе афіцыйна прысвоенага яму ганаровага звання, але і па ўсёй сваёй мастакоўскай чалавечай сутнасці. І вось 12 мая у 76 года у Мінску праходзіў сёмы з'езд пісьменнікаў. Там прысутнічаў Пётр Міронавіч. І ён, яму з'езд вельмі спадабаўся, і ён бачыў, што здароўе у Івана Паўлавіча зусім кепска. Іван Паўлавіч ужо хацеў не выступаць на з'ездзе, але сабраўся сіламі і на другі дзень выступіў. І вось як толькі закончыўся з'езд, Пётр Міронавіч запрасіў 10 пісьменнікаў, тры члены ўраду і кажа: «Праляцім над Палессем, пабачым з вышыні новае Палессе». Як толькі верталёт падняўся ў паветра, у салон зайшоў пілот і кажа на Івана Павловича: «Пакажыце, дзе вашы Глінішча», бо вёскі на карце не было. І верталёт прызямліўся ў нас на школьным стадыёне. І гэта ж было дзіва, 76 год, верталёт у Глінішчах прызямліўся. Вось добра памятаю, як пакойны Іван Петрович Шамякін кажа: «Дзеці, вы ведаеце, хто гэта к вам прыляцеў? Гэта ж ваш земляк Іван Мележ, пісьменнік». Вось Іван Павлович пагутарыў з вучнямі, з настаўнікамі, з аднавяскоўцамі. Гэта быў апошні прыезд яго на радзіму. Гэта апошняя сустрэча з яго землякамі, з матчынай песняй. Перед моим рождением где-то так меня назвали Иваном, но, естественно, как мне и говорят, ну, в честь деда Мележа. Вот. Я вырос в квартире, в которой, в общем-то, он работал и жил, да, и там вот комната, которую мы называли библиотека, это был его кабинет. Там собирались обычно Нил Гилевич, Янка Брыль, Адамович, Быков. Вот они собирались и общались о литературе, говорили в этой комнате. Библиотека – это же огромное собрание было очень качественных переводов, иностранная литература. Это, ну, то, что я там читал, это Камю, Сартр, многое другое, Томас Манн. Вот там у него были в лучших переводах вот, как бы, вот эти вещи, его любимые, потому что он тщательно отбирал какие-то вот для себя книги, очень внимательно их покупал. Это духовные ценности, которые передаются в нашей семье из поколения в поколение. Много было даже начатых записанных книжек с его какими-то записями, наблюдениями, даже рисунками. Он, кстати, и рисовал неплохо. Там были зарисовки церквей каких-то, там портреты людей. Он рисовал, причем так интересно, линии, то есть не без стирки как-то так рисовал. Вот. Як я працую над романом, я люблю працаваць раніцай. Раніцай я звычна сижу за пісьмовым столом, стараюся не пропускаць нават ніводнай хвіліны работы, напісаць хоць бы паўстаронкі, хоць бы некалькі радкоў. Усё ж такі бываюць перапынкі, звязаныя з роздумам, з пошукамі, з сумненнямі. Адзіны сам насам з паперай і з цішынёй. Мележ стварыў свой свет мастацкі вот этими кнігамі, першую чаргу. Гэты свет роўны свету беларускаму. В ім адбілась душа беларуская, дух беларускі і эмацыянальны свет беларуса. У яго так болела душа вось за свой народ, за сваіх людзей. Ён, таму ён і напісаў гэты роман, гэту трылогію «Залаты фонд нашай літаратуры». Гениальны твор. Хтось з журналістаў спытаў, задаў такое пытанне, што вы вот цяпер, калі памянялася палітыка, памянялася жыццё, вось, дзяржаўны строй памяняўся, вы б Васіля як ігралі? Я так подумал, подумал и сказал: а вы ведаеце, іграў бы так, як і тады. Нічога не мяняў бы. Вось. Бярэш кнігу Мележа, разгортваеш старонкі і акунаешся ў глыбінны лёс простага беларуса. Ён вучыць глыбіні роздуму, любові да айчыны, да і простых людзей. Ён і сягоння у страі класікаў, якімі азорана наша будучыня. Такі быў наш земляк, светлай душы чалавек, які праславіў звычайную, амаль нічым не прыкметную нашу вёску Глінішча. На ўзгорах сцяжынка свая, і мощна песня ў сэрцы адна. Душа тут спявае, а сэрца шчыміць. Моя тут радзіма, і мне тут пражыць.